Якія пляны і амбіцыі ў каманды латушкі руху за свабоду спісу, які атрымаў найбольшую колькасць галасоў на выбарах у каардынацыйную раду? І пра што можа сведчыць актыўнасць беларускіх расійскіх спецслужбаў у Польшчы? Пра гэта пагаворым з Павлом Латушкам у нашым штодзённым эфіры «Пік свабоды». З вами Ганна Соус. Заставайцеся з намі, будзе цікава. І з намі на відэасувязі з Варшавы Павел Латушка, старшыня народнага антыкрызіснага ўправлення, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў пытаннях транзіту ўлады, а цяпер адзін з лідараў найвялікшага спісу каардынацыйнай радзе. Але я прапаную нашу размову пачаць не з выбараў, мы пра іх будзем абавязкова гаварыць, а з таго, што адбываецца цяпер на мяжы Беларусі і Польшы. Я сачу за вашымі заявамі, сачу за тым, што адбываецца, і хацела папрасіць вас патлумачыць некалькі вашых гучных заявах апошніх дзён. Адна з іх пра тое, што спецслужбы Беларусі і Расіі рэалізуюць супраць Польшы сумесную аперацыю «Прыліў», такая назва. Ну і што мэтай групы беларускіх дыверсантаў, закінутых у Еўразвяз, можа быць ліквідацыя як вас, так і сахайшчыка. Скажыце, калі ласка, адкуда у вас гэта інфармацыя, адкуль, з якіх крыніцаў, патлумачце. Вітаю вас, Ганна, вітаю всіх глядачоў Радыё Свабода, дзякуй за запрашэнне. Што тычыцца сітуацыі на мяжы, даслоўна апошняя інфармацыя толькі што была апублікавана аб тым, што параненыя таксама была нанесена шкода яшчэ двум польскім пагранічнікам, менавіта кідаліся камянямі, і ў выніку ім пашкодзілі твары пагранічнікаў. Мы ведаем, што адзін з пагранічнікаў яшчэ 2 дні таму назад быў паранены, знаходіцца ў цяжкім стане. Так што гэта ўжо не першая спроба нанесці шкоду і нават, магчыма, і прывесці да летальнага зыходу ў адносінах да польскіх пагранічнікаў. Што адбываецца на мяжы? Мы павінны зразумець, што гэта сістэма дзеянняў, якая пачалася з 2021 года і ўзмацняецца апошнім часам. Па нашых звестках, якія мы атрымліваем, менавіта Лукашенко дал распараджэнне ўзмацніць ціск менавіта на польскую мяжу, і гэта адбылося некалькі тыдняў таму назад, і гэтыя дзеянні ажыццяўляюцца спецслужбамі Лукашенко, дзяржаўным пагранічным камітэтам, камітэтам дзяржаўнай бяспекі, міністэрствам унутраных спраў, якія аказваюць максімальнае садзейнічанне ў гэтым. Задзейнічаны таксама ў гэтым і падраздзяленне АСАМ, аддзел спецыяльных актыўных мерапрыемстваў дзяржаўнага пагранічнага камітэта. Раней гэтая аперацыя была арганізавана з арабскіх краінаў, з афрыканскіх краінаў, фінансавалася расійскім бокам, СВР, службай знешняй выведкі і ФСБ, Расійская Федэрацыя. Расійская Федэрацыя стварыла інфраструктуру, якая дапамагала нелегальным мігрантам атрымліваць візы, аплачваліся білеты, задзейнічаны былі турыстычныя кампаніі, якія дастаўлялі іх у Беларусь, а пазней ужо Лукашенко браў на сябе выдаткі фінансавыя па дастаўцы на памежную тэрыторыю. Зразумела, што ён рабіў гэта не бясплатна, бо была створана таксама сетка турыстычных кампаній, якія зараблялі на гэтым. Пасля таго, як еўрапейскім краінам удалося гэта ўстрымаць, быў прыдуманы, распрацаваны новы маршрут праз тэрыторыю Расійскай Федэрацыі з улікам адкрытай мяжы паміж Беларусю і Расіяй. І зараз гэта працягваецца зноў у вялікім маштабе. Ужо больш за 15 тысяч нелегальных мігрантаў з пачатку года штурмавалі мяжу з Польшай. Апошнія 2 дні больш за 300. І мы бачым з вами таксама рэалізацыю такіх вельмі цяжкіх сітуацый. Па нашых звестках, якія мы атрымлівалі яшчэ раней з нашых крыніцаў у Беларусі, магчыма, можа быць рэалізаваны сцэнар, калі з тэрыторыі Польшы адбудзецца абстрэл пагранічнікаў беларускіх, знаходзячыся на беларускай мяжы. Але гэты абстрэл будзе ініцыяваны менавіта перакінутымі на тэрыторыю Польшы супрацоўнікамі спецслужбаў Лукашэнкі дзеля таго, каб прывесці да смяротных ахвяраў. Яны нават прадугледжваюць план Лукашэнкі, што яны гатовы пайсці на тое, што хтосьці з беларускіх пагранічнікаў можа быць паранены альбо нават забіты, а ў выніку адбываецца абстрэл з другога боку. Ну і атрымліваецца лакальны памежны канфлікт. Такая інфармацыя да нас прыходзіла, і мы бачым, што зараз... І тое, што вы цяпер яе агучваеце, якой мэты вы хочаце дасягнуць, інфармацыю, якую вы атрымалі, бо агучаная інфармацыя, яна таксама мае вагу, правда?
Да, яна мае вагу, тому што зараз таксама ў Польшы ідзе вялікая дыскусія. Ці маюць права польскія пагранічнікі страляць у адказ, калі ёсць пагроза іх жыццю. Большасць аналітыкаў, большасць палітыкаў, палітолагаў кажа, што такое права існуе. Зразумела, што калі чалавеку пагражаюць забойствам, ён будзе абараняцца. Вайсковы дзейнічае ў адпаведнасці з уставам, але таксама дзейнічае ў адпаведнасці з загадам. Наколькі я разумею сітуацыю, на сённяшні дзень загад такі польскія пагранічнікі і военные не атрымалі. Але мы разумеем з вами, што калі ўсё ж таки, напрыклад, эмоцыі спрацуюць, альбо будзе зменена пазіцыя кіраўніцтва, гэта сапраўды можа прывесці да такіх лакальных узброеных канфліктаў. Зразумела, што Лукашенко ніколі не пойдзе, не перасячэ мяжу, але менавіта лакальныя ўзброеныя канфлікты, гэта была бы вельмі дрэнная гісторыя. Мы ганарымся з вами тым, што беларусы і палякі заўсёды жылі ў згодзе, у паразуменні, паміж намі ніколі не было войнаў, лакальных канфліктаў. Лукашенко зрабіў вельмі дрэнную справу для нашых адносінаў з Украінай, і украінцы крытычна адносяцца да нас і, на жаль, будуць доўга адносіцца, і гэта рэальнасць, якая ёсць. Ён хоча тое самае зрабіць і з Польшай. Яны выкарыстоўваюць, з аднаго боку, нелегальных мігрантаў. Па нашых звестках рыхтаваліся нават групы, які на базе АСАМ, Дзяржпагранічнага камітэта, спецыяльных баевікоў, якія, магчыма, і ўжо патрапілі на тэрыторыю Еўрапейскага Саюза. Таксама вагнераўцаў, якіх легендзіравалі беларускімі пашпартамі, падраздзяленні ГУАРД КДБ Беларусі. І гэту інфармацыю мы атрымлівалі з некалькіх крыніцаў. Калі хтосьці кажа, што мы там карыстаемся аднім з тэлеграм-каналаў, які называецца «Выведка», я адразу кажу, мы карыстаемся рознымі крыніцамі, і гэта не звязана з гэтым тэлеграм-каналам. Другой, Спадар Павел, я крыху патлумачу нашай аўдыторыі, што калі мы дамаўляліся на размову, я прапаноўвала вам якраз выбары каардынацыйную раду, да чаго я непасрэдна хачу зараз перайсці, але вы сказалі, што вы вельмі хочаце звярнуць увагу на тое, што цяпер адбываецца на мяжы. І чаму гэта важна і што можна зрабіць? Маё пытанне такое. Гэта важна, таму што зараз на тэрыторыі Польшы адбываюцца дыверсіі. Дыверсіі, за якімі стаяць спецслужбы России і спецслужбы Рэспублікі Беларусь. Мы бачылі з вами, што ўжо спалены адзін з гандлёвых цэнтраў недалёка Варшавы. Была прадухілена спроба спаліць яшчэ адзін гандлёвы цэнтр. Было закладзена 8 дэтанатараў, спрацавала толькі 2. Мы бачым, што учора былі затрыманы таксама двое дыверсантаў, пазаўчора ў Вроцлаве, якія планавалі дыверсіі разам з грамадзянінам Расійскай Федэрацыі, што за гэтым стаяць ГРУ, Міністэрства обороны Расійскай Федэрацыі, за гэтым стаяць беларускія спецслужбы. І важна звярнуць увагу, што 20 лютага бягучага года Лукашенко публічна заявіў аб тым, што на тэрыторыі Польшы амерыканскай выведкай і польскай выведкай будуць зарганізаваны дыверсіі супраць грамадзянскага насельніцтва гэтых краінаў. Фактычна Лукашенко 20 лютага прызнаўся у планах арганізацыі дыверсіі на мяжы. Прабачце, на тэрыторыі Польшы. А на мяжа з'яўляецца менавіта тым каналам, праз якой адбываюцца менавіта перакідванне гэтых дыверсантаў у тым ліку. Сярод гэтых дыверсантаў, на жаль, ёсць і беларускія болельщики, скажем так, фанаты, да? Ёсць прадстаўнікі спецслужбаў, там розныя катэгорыі асоб, злачынныя элементы. Мы бачым, што беларус вербаваў злачынных польскіх элементаў дзеля таго, каб пазней ліквідаваць Волкова, аднаго з лідараў расійскай апазіцыі, штабу Навальнага. Мы таксама атрымлівалі інфармацыю яшчэ раней, чым гэта было апублікавана на тэлеграм-канале, аб тым, што была падрыхтавана група снайпераў, якая мелася быць закінута на тэрыторыю Польшы і Літвы, дзеля таго таксама, каб дэстабілізаваць сітуацыю ўнутры Польшы. Гэта ўсё ўжо пацвярджаецца. Гэтаму ёсць канкрэтныя пацвярджэнні ў выніку дыверсій альбо прадухіленых дыверсій польскімі спецслужбамі. Лукашенко хоча стварыць вельмі напружаныя адносіны. Яны ёсць з Польшай. Ён хоча разбурыць проста адносіны не толькі паміж краінамі, умоўна урадамі, бо ён не прадстаўляе урад Беларусі, але таксама паміж беларусамі і палякамі. І вось гэтага мы не маем права дапусціць. Я бачу, што вы ў гэтыя дні актыўна даеце інтэрв'ю, в том ліку і польскім СМІ, я чытала. Наколькі паінфармаваны польскі бок пра ўсё гэта, і як ён ацэньвае інфармацыю, якую зараз вы даносіце?
пачынаючы з 2021 года, нават 2 месяцы перад той сітуацыяй у Кузніцы Брузгі, калі ўсе памятаюць вялікую спробу прорвацца на тэрыторыі Польшы калоны нелегальных мігрантаў, мы за 2 месяца да гэтага паінфармавалі афіцыйныя ўлады Польшы і Літвы, дзякуючы нашым крыніцам, і мы інфармуем аб гэтых сітуацыях таксама рэгулярна, і гэта інфармацыя прымаецца з вялікай увагай і ўдзячнасцю. Я магу сказаць, што датычна рызыкаў у адносінах да мяне я маю ўжо больш за 100 пагрозаў ліквідацыі альбо нанесення фізічнай шкоды. Гэта каб разрубіць тапаром маю галаву каля ракі Вісла, гэта і пасадзіць на кол, гэта маё месца каля Навальнага, гэта ўсё задакументавана і перададзена ў пракуратуру. Дарэчы, я ўжо неаднойчы даваў афіцыйныя паказанні ў пракуратуры Польшы па ўсіх гэтых канкрэтных пагрозах. Адбываюцца следствы. На наступным тыдні я буду даваць таксама паказанні, звязаныя з міграцыйнай вайной, з гібриднай вайной, якую вядзе рэжым Лукашэнкі пры дапамозе Расійскай Федэрацыі супраць Польшы. Так што ўсё гэта тое, што і публічыцца, але, конечно, зразумела, шмат чаго не публічыцца, перадаецца ў афіцыйныя органы ўлады Польшы. Дзякуй вялікі за інфармацыю. Журналісты «Свабоды» праводзілі таксама шэраг расследаванняў, што датычна мігранцкага крызісу, хто яго інспіраваў, якім чынам мігранты траплялі. І гэтую тэму мы працягнем сачыць і даследаваць таксама. Я, карыстаючыся магчымасцю, запрасіла вас пасля выбараў пагаварыць пра тое, ці задаволеныя вы вынікамі выбараў. Я пытаюся не толькі пра лічбы вашага спісу, якія там самыя большыя, але і пра колькасць тых, хто прагаласаваў, пра цікаўнасць людзей да выбараў. Зразумела, гэта не тое, чым можна ганарыцца. Калі мы кажам пра колькасць беларусаў, якія прынялі ўдзел у выбараў, колькасць выбаршчыкаў, дакладна няма ў гэтым віны выбаршчыкаў. Зразумела, што ніводны палітык не мае права вінаваціць людзей за тое, што яны не прагаласавалі. Гэта перадусім віна палітыкаў. Але для гэтага ёсць таксама аб'ектыўныя прычыны. Яны звязаныя з масавым тэрорам, які адбываецца ў Беларусі з 2020 года, і асабліва, які быў узмоцнены падчас гэтай выбарчай кампаніі. Мы памятаем заяву Лукашэнку падчас яго так называемого Всебеларускага народнага сходу, што яны там сабе прыдумалі, выбары. Вы павінны памятаць, што у вас тут ужо няма маёмасці, а наступна гэта будуць вашыя родныя. І фактычна так і адбылося. Лукашенко прызнаў экстрэмісцкімі ўсе 12 спісаў, якія стартавалі на выбарах. Ён узбудзіў 257 крымінальных справаў у адносінах усіх удзельнікаў выбарчых спісаў. Ён ажыццяўляў рэжым кібератакі на платформу Беларусь ID, пачынаючы з першых хвілін 17 мільёнаў спроб прагаласаваць. Гэтыя кібератакі не скончыліся да апошняга дня. Мы атрымлівалі дзесяткі паведамленняў. Я таксама асабіста, што людзі хацелі прагаласаваць і, дарэчы, галасавалі і ў Беларусі, але не маглі гэта зрабіць. Былі праблемы з VPN-ам, і гэта ўсё рэальнасць. Другое, конечно, гэта праблемы і саміх дэмакратычных сіл. Вельмі важна адзначыць, што нягледзячы на гэты ўвесь ціск, нягледзячы, што толькі ў нашай камандзе мінімум 25 асобаў атрымалі ў выніку арышт маёмасці, затрымання блізкіх, нават арышт блізкіх, арыштавання блізкіх, 80-гадовых маці, 90-гадовага бацькі. Нягледзячы на гэта, ні адзін чалавек з нашага спіса не зышоў з дыстанцыі. Усе 45, якія стартавалі, дайшлі да фінішу. І гэта вельмі важна. І трэба ганарыцца, што ў нас ёсць такія людзі, 257 асобаў, якія свядома пайшлі на гэты рызык. Ваш спіс не мае, мы яшчэ працягнем, ваш спіс не мае там такой пераважнай большасці, так? І выглядае, што будуць стварацца нейкія кааліцыі. Я зараз хацела працытаваць, мы записывалі інтэрв'ю з Вадзімам Пракоп'евым, он тут пра кааліцыю якраз гаварыў, так інтэрв'ю яшчэ не выйшла, але я цытату вам дам паслухаць. Ён кажа: «Мне здаецца, што з Павлом Латушкам цалкам магчымая кааліцыя, все ўжо зразумелі, што яго вялікая палітычная лібіда. У мяне няма такіх палітычных амбіцый, як у яго. Мне хацелася, каб ён зразумеў, што я маю на ўвазе, калі кажу, што гэта бег на месцы. Калі мы паразумеемся, у нас будзе дастаткова моцная кааліцыя». Ці будзе, якія вашы далейшыя крокі ў каардынацыйнай радзе? Так кааліцыі не будуюць, калі ацэньваюць кааліцыянта патэнцыяльнага, што ён бяжыць на месцы. Няхай даганяе. Ці паводле лібіда?
Нехай даганяе, я сказаў. Так што вось такой мой адказ. Мы зацікаўлены ў пабудове кааліцыі з тымі, хто гатовы канкрэтна працаваць. Калі людзі гатовы закасаць рукавы, так як працуе каманда Народнага антыкрызіснага ўпраўлення 3,5 гады, дасягаючы вынікаў, зразумела, галоўнага выніка не дасягнуў ніхто, у тым ліку і мы. Гэта ордэры на арышт, якія атрымалі 6 прадстаўнікоў Лукашэнкі, у тым ліку дырэктары Жодзіна і Акрэсціна, катоўняў беларускіх. Гэта санкцыйныя лісты, 500 асобаў і болей. Гэта сектаральныя санкцыі, гэта фінансавыя санкцыі з боку Еўрапейскага Саюза. І тое, што мы робім канкрэтную працу, мы рыхтуем дакументы, мы іх перадаем. Гэта камунікацыя ў міжнародны крымінальны суд, каб прыцягнуць Лукашенка да адказнасці за злачынствы супраць украінскіх дзяцей. Гэта вялікая справаздача па сітуацыі ў Беларусі, якая так называецца з пункту гледжання міжнароднага права. І мы спадзяёмся, будзе перададзена ў міжнародны крымінальны суд нашымі партнёрамі за злачынствы супраць чалавечнасці, стварэнне музея вольнай Беларусі. Я магу працягваць і гэтак далей. Гэта канкрэтныя справы, якія мы робім, канкрэтныя дзеянні кожнага дня, пачынаючы ад падтрымкі беларускай мовы пры зваротах беларусаў за статусам уцекачоў на тэрыторыі Польшы. Гэта канкрэтныя справы. Вы не уяўляеце, колькасць сёння да мяне звярнулася канкрэтных людзей, якія просяць да дапамогу. Калі гэта бег на месцы, няхай хтосьці так лічыць. Я лічу, што я рухаюся ў правільным накірунку, і мы вядзем барацьбу толькі супраць рэжыму. З усімі, хто гатовы працаваць, мы гатовы заключаць кааліцыі. Зразумела, што памылкі былі зроблены з боку дэмакратычных сілаў, з боку папярэдняй Коордынацыйнай рады, які фактычна паказала халасты год, якая ніяк не магла акрэсліцца з датай выбараў, якая мяняла дату выбараў, якая прапанавала 3 бюлетэні, якая прапанавала сістэму 30% выбіраем прадстаўнікоў ад нейкіх арганізацый, 70% 3 бюлетенямі. Гэта ўсё зразумела, што было неясная пазіцыя. Мы заўсёды выступалі вельмі дакладна. Нам важны інстытут выбраны і абраны. І ён выбраны і абраны. І не важна, конечно, што 7 тысяч галасоў. Мы хацелі бы, зразумела, больш, але мы будзем працаваць так само, як бы за нас проголосовало 100 тысяч ці мільён людзей. Я раскажу, што падтрымка Коордынацыйнай рады будзе залежаць ад таго, на якую групу, на якую колькасць беларусаў будуць распаўсюджвацца вынікі нашай дзейнасці. Калі сярод гэтых 7 тысяч чалавек людзі ставілі пытанне аблягчэння перасячэння мяжы, ці аблягчэння выдачы віз, ці ставілі пытанне адказнасці Лукашэнкі. Дарэчы, па ўчарашняму пытанню 74% галасоў на нашай платформе, 74% беларусаў прагаласавалі это як за прыярытэтную справу. Калі за гэта нас прасілі 1000 выбаршчыкаў, але у выніку гэта дапаможа ці адкажа на запад мільёна беларусаў, значыць, на гэта і будзе распаўсюджвацца легітымнасць і падтрымка з боку Коордынацыйнай рады. Господар Павел, я хотела вам такое пытанне яшчэ задаць. Выбачайце, што вас перабіваю, я хочу больш пытанняў вам задаць, у нас не так шмат эфірнага часу. Ну вот у вас ёсць свая структура НАУ, добра працуючая структура, добра вядомая беларусам. Вы пералічвалі ўжо многія рэчы, якія вы зрабілі. Вы намеснік Ціхановскага ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Цяпер вашы пазіцыі ў Коордынацыйнай радзе становяцца вельмі моцныя. Скажыце, якая ваша амбіцыя ў Коордынацыйнай радзе і не толькі? Я бы вельмі прасіў, Ганна, вас, таксама і журналістаў, не блытаць інстытуты з грамадзянскімі структурамі, арганізацыямі, якія дзейнічаюць. Тады можна паставіць пытанне, ці патрэбны нам арганізацыі, я прашу прабачэння ў лідараў і членаў гэтых арганізацый, Белпол, Байпол, Рабочы рух, кіберпартызаны і гэтак далей, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Гэта ўсё структуры, якія канкрэтна дзейнічаюць, займаюцца працай. А мы кажам з вами пра стварэнне інстытутаў прадстаўніцтва. У нас ёсць прэзідэнт-элект, прэзідэнтка абраная, але не уступіўшая ў пасаду. У нас ёсць выканаўчы орган, які важна узмоцніць абранай Коордынацыйнай рады, якая, конечно, павінна мець большы ўплыў на фарміраванне аб'яднанага пераходнага кабінету. І вось гэта мы маем з вами 3 інстытуты. Умоўна прадстаўнічы, выканаўчы і прэзідэнт-элект. І гэтую альтэрнатыву нам важна ствараць. Вось менавіта гэтага баіцца Лукашенко. Як вы бачыце сваё месца, сваю ролю Коордынацыйнай радзе? Это спікер, это старшыня так прота парламенту? На сённяшні дзень мне трэба пацвердзіць мандат члена Коордынацыйнай рады. А далей? Далей будем глядзець, як будуць развівацца падзеі. Вас все характарызуюць, і аналітык, як вельмі амбітнага чалавека, Вадзім Прокоп'еў. У меня есть только одна амбіцыя. Я хочу супакоіць усіх, хто побач, хто разам, хто супраць. На жаль, каманда НАУ, Павел Латушка, як член аб'яднанага пераходнага кабінету, ніколі не вядзе барацьбу
паміж партнёрамі, супраць партнёраў. Вы не знойдзеце, каб мы вялі барацьбу супраць кагосьці. У нас ёсць толькі адзін вораг. Гэта рэжым Лукашэнкі. І мы ідзем да гэтай мэты. Вось у гэтым з'яўляецца мая амбіцыя. Я вельмі шчаслівы ад таго, што у нас у выніку гэтых выбараў было 257 кандыдатаў, амбітных людзей, якія, не гледзячы на папярэджанне Лукашэнкі, пайшлі на рызыкі, атрымалі крымінальныя справы, канфіскацыю маёмасці, рэпрэсію адносіных блізкіх, абралася 80, і гэта будуць, я перакананы, десяткі новых людзей будучай палітычнай эліты Беларусі. І прабачце, той чалавек, які мае амбіцыі, ён бы наадварот бы ніколі не рабіў бы гэтага. А я раблю і выступаю ад першага дня з верасня 2020 года, каб Светлана Тихановская принесла прысягу на пасаду прэзідэнта. З верасня 2020 года, каб у нас з'явіўся ўрад у выгнанні. І менавіта зараз наша каманда выступала за тое, каб адбыліся прамыя выбары ў каардынацыйную раду. Так што моя амбіцыя пашыраць палітычнае поле тых людзей, якія гатовы кожнага дня працаваць для галоўнай мэты знесці гэты рэжым. Калі не палітычнай мовай казаць, а такой чалавечай, вы кажаце пра 100 пагрозаў ліквідацыі вас. Я не пералічу ўжо, колькі было справаў супраць вас, супраць вашай сям'і, што забралі ў вас у Беларусі, ваш стрыечны брат палітзняволены і ў цяжкіх умовах знаходзіцца за кратамі. Цяпер так паглядзець, невялікая лічба людзей, якія прагаласавалі каардынацыйную раду, з розных бакоў, крытыка розная гучыць. Людзі, якія пайшлі на гэта, акрамя крымінальных справаў, напэўна, мала што атрымалі. Ці не бывае так, што вы фрустраваныя, што расчараваныя, думаеце, навошта я гэтым все займаюся, хоць і бадзёра даводіцца гаварыць, мы не спынімся, мы будзем гэта працягваць рабіць. Але сітуацыя, самі бачыце, калі так рэальна ацэньваць, яна не вельмі пазітыўная і не выглядае пакуль пазітыўная. Так па-чалавечы, калі адказаць, бывае так, што хочацца все гэта кінуць, што расчараванне пераважвае над такім аптымізмам. Не бывае. Правда? Я сказаў, не бывае. Бо гэта лёс дзяржавы, краіны, Беларусі. Гэта таксама мой лёс, як чалавека, як беларуса. Так выхаваў мяне мой бацька. І не бывае дэматывацыі. І не будзе да того часу, пакуль будуць палітзняволены ў Беларусі. Калі мы не знясем гэты чорны рэжым, які знаходзіцца ў Беларусі. Я не маю права. Вы ужылі такое слово, мало што атрымалі. А мы не ідзем за тым, каб штосьці атрымаць. Каардынацыйная рада, там няма грошай, там ніхто ні за што не плоціць. Там людзі, і гэта трэба да гэтых людзей ставіцца з павагай. Я, дарэчы, апелюю да ўсіх, хто каментуе сёння выбары, менавіта сказаць тое, што, дарэчы, сказала і Светлана Тихановская. Яна павіншавала мне ў першую раніцу адразу за тое, што гэта тыя людзі, якія пайшлі на самаахвяру. Але яны пайшлі мэтанакіравана. Это быў волевы поступок. Ведаеце, калі плакалі жанчыны у нашай камандзе, калі затрымлівалі іх блізкіх, мне таксама было вельмі цяжка. Але яны плакалі, яны засталіся. І яны хочуць далей працаваць і змагацца. І я лічу, што заўсёды ў палітыцы, ў грамадстве павінны быць такія людзі, якія ідуць наперад, якія гатовы ісці на гэтыя рызыкі, самаахвяру. Іх трэба і важна падтрымліваць, асабліва ў такой сітуацыі. Калі б мы з вами ацэньвалі выбары у дэмакратычнай Беларусі, тут мы маглі бы з вами дыскутаваць і знаходзіць мінусы і недахопы, але мы з вами вядзем барацьбу ў часе вайны. Вайны і крызісу, які ніколі не пазнала Беларусь за апошнія, бадай жа, 80 гадоў сваёй гісторыі. І гэтыя людзі, якія рызыкуюць, давайце ім аддадзім належна. Я не пра сабе, я менавіта пра гэтых людзей. Я ўжо, як кажуць, атрымаў звыш галавы і буду атрымліваць далей. І было 2 спробы, пагрозы, якія былі ліквідаваны вакол мяне. Нічога, я вытрымаю. І я вельмі хачу, каб не залежала ўсё ні ад латушкі, ні ад нейкай персоны, ад інстытутаў. Бо калі будзе інстытут, неважна у будучым, будзе там латушка ці Астапенка, Няхай Владимир Аркадьевич прабачыць мяне, што ўзгадваю яго. Важна, што будзе інстытут. І там будуць людзі, якія будуць разумець, што трэба весці барацьбу і не здавацца. І не здавацца, ісці да гэтай мэты. Давайце іх падтрымліваць. І я веру, што стратэгія, якую мы прытрымліваемся, яна спрацуе. Бо колькі б разоў не казаў ты слова «стратэгія»,
Але калі ты не кажаш, што ты робіш і не робіш пазней, то гэта просто пустыя словы. Я недавно слухаў одно інтэрв'ю, дзе чалавек ужыў падчас інтэрв'ю слова стратэгія можа бадай 8 разоў, але ні разу не сказаў, а ў чым гэта стратэгія. Ён сказаў, што ён не згодны з камандай Латушка, ён не згодны, што трэба ордер выдаваць. Ён сказаў, у мяне краіну скралі, нам патрэбна стратэгія. І гэта слово стратэгія ён ужыў 8 разоў, але ні разу не сказаў, што рабіць. Так вось мы робім. Адказнасць Лукашэнкі гэта справядлівасць і гэта раскол эліт. І гэта спрацуе той крытычны момант. Санкцыі – гэта знішчэнне эканамічных магчымасцей у Лукашэнкі. І гэты санкцыі не павінны датычыцца беларусаў. Зразумела, ніколі мы за гэта не выступалі. Наадварот, ваюем, каб гэта не распаўсюджвалася на беларусаў. Гэта рух унутры, гэта вельмі цяжкая і складаная задача. Але без патэнцыйнага руху, які спрацуе ў гэты крытычны момант, мы таксама нічога не зможам дасягнуць. І гэта інстытуты, якія ствараюць сёння альтэрнатыву, якія забралі частку ўлады ў Лукашэнкі. Мы забралі ўжо частку ўлады ў Лукашэнкі. Спадар Павел, так, ну, я думаю, что вы читали, я думаю, что вы читали пасля выбораў самыя розныя каментары і аналіз, том ліку на нашым сайце аналітыкі абмяркоўвалі вынікі выбораў, што было зроблена, што не было зроблена. Вот у вас ёсць магчымасць цяпер, як у аднаго з лідараў спісу, які набраў найбольшую колькасць галасоў, ну вот запярэчыць некаторым ацэнкам, так? Ну я некалькі просто працытую, што пісалі людзі, як бы вы адказалі цяпер у нашым эфіры. Ну вот былі закіды, што дэмсілы і большасць беларусаў, уключаючы дыаспору, жывуць у розных парадках дня, што засведчылі выбары, так? Гаварылася пра тое, што беларусы паказалі чырвоную картку гульні ў бюракратыю, так? Яшчэ одно меркаванне, што лябісты гэтых выбараў хацелі стварыць цэнтр альтэрнатыўны Святлане Ціхановскай, атрымалі дыскрэдытацыю всёй апазіцыі як такой. Я тут не называю імёнаў, хто гэта гаварыў, і вы напэўна, ведаеце і чыталі. Як бы вы цяпер у нашым эфіры адказалі на гэтыя закіды? Што тычыцца бюракратыі, ці з'яўляецца бюракратыяй прамыя дэмакратычныя выбары. Ну, калі мы гэта будзем называць бюракратыяй, ну, прабачце, так а што ж тады сапраўды бюракратыя? Гэта ўпершыню за 30 гадоў мы на канкурэнтнай аснове 11 спісаў, 12 быў выключаны, канкуравалі дзеля таго, каб атрымаць падтрымку беларусаў. Гэта супер. Гэта першы раз мы робім такое. Так, малая падтрымка, але я кажу, гэта важна, што мала, і гэта не можа нас задавальняць, але ад дзейнасці, ад эфектыўнасці будзе залежаць далейшае. Пазней, наконт розных беларусаў у Беларусі і тут. Да нас прыходзілі беларусы, якія прыязджалі з Беларусі. Нават сёння у мяне адбылася размова. І ведаеце, што мне две жанчыны падышлі і сказалі, вы не уяўляеце, какой жах у нас у Мінску. Як цяжка раніцай выйсці на вуліцу. Іншая казала, я чакаю кожную раніцу, што за мной прыедзе варанок. Сёння я з чалавекам размаўляў. Дэматывацыя просто каласальнейшая ў Беларусі. Так што значыцца рознае? Ну, хтосьці ходзіць па рэстаранам, хтосьці, конечно, можа і жыве, але мы разумеем, што грамадства не змянілася. Дарэчы, сацыялогія, якая праводзіцца, яна паказвае, што 66% беларусаў выступаюць за дэмакратыю. Так я не разумею, у чым розніца ў нас паміж беларусамі там і тут. Цэнтр альтэрнатывы Ціхановскай, ну, хтосьці, можа, хацеў. Так, сапраўды, я думаю, тыя, хто гэта задумаў, можа, такую намер меў. Таму і наш блок пайшоў на гэты выбар дзеля таго, каб не ствараць нейкіх цэнтраў супрацьдзеяння, а каб узмацніць усе тры інстытуты. І мы казалі пра гэта публічна, я казаў асабіста і Святлане Георгіевне, і падчас паседжання кабінета, і спадзяюся, што ў панядзелак ёй скажу, бо яна ініцыюе кансультацыі, сустрэчы з усімі палітычнымі блокамі. Яшчэ раз, ну, уже 25 раз, можа, няма сэнсу пацвярджаць. Мы за ўзмацненне інстытутаў. Інстытут Координаційнай рады павінен быць моцны, бо ён прадстаўнічы інстытут. Інстытут прэзідэнта-электа павінен быць моцны і важна падтрымліваць. І кабінет, як выканаўчы орган, які павінен вырашаць праблемы беларусаў, таксама павінен быць моцны. Дзякуй вялікі. Гэта быў Павел Латушка, старшыня народнага антыкрызіснага ўправлення, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў пытаннях транзіту ўлады, цяпер адзін з лідараў найвялікшага спісу ў Координаційнай радзе. Радыё Свабода працягне сачыць, што будзе рабіць Координаційная рада, якая там будзе расстаноўка сілаў. Дзякуй вялікі, спадар Павел, за тое, што прыйшлі ў наш эфір. Дзякуй за запрашэнне. Я, Ганна Соваць, развітваюся з вамі. Заставайцеся са Свабодай і ў бяспецы.